Калі ў прыярытэце якасць, сельскагаспадарчае прадпрыемства ў Гомельскім раёне адзінае ў Беларусі, якое займаецца прамысловым вырошчваннем спаржавай фасолі. Сістэма ў гаспадарцы зладжаная і прадуманая да дробязяў. Гатовая прадукцыя паступае ў найбуйнейшыя гандлёвыя сеткі краіны як самастойны прадукт, так і ў складзе агароднінных сумесяў. Разгрузка, фасоўка і замарозка. На кожным этапе работнікі працуюць хутка і зладжана. З моманту уборкі на поле да выхаду гатовай прадукцыі павінна прайсці не больш за 2 гадзіны. Уборка і перапрацоўка ажыццяўляецца паэтапна, але хутка. За одну працоўную змену работнікі гаспадаркі перапрацоўваюць больш за 20 тонн ураджаю, атрымліваючы высакаякасную прадукцыю. Апошні і самы важны этап – замарозка, якая праходзіць пры мінус 35 градусах. Як толькі ў цэху завяршаецца перапрацоўка чарговай партыі сыравіны, спецыялізаваны камбайн на поле прыступае да адпрацоўкі новага участка. Уся плошча пад спаржавую фасолю складае 74 гектары. За больш чым 15 гадоў працы Брылёва са спаржавай фасолю тэхналогіі засвоены дасканала. Аб гэтым найлепшым чынам гаворыць запатрабаванасць гомельскай заморожанай спаржавай фасолі ва ўсёй Беларусі.